Доброго ранку усім. Нікого. Кася, Лесик, доброї раніці. Салют, сябры. Доброй раніцы. А ці сапраўды яна добрая. Па вашых тварыках гэтага не скажаш. Вы што, не выспаліся? Да гэта ва ўсім восень виноватая. Ночи ж да ўжэйшыя становятся, а дні карацейшыя. Ага, і ад подушки так складана голову оторвать. Ага. А можа, учора проста хтосьці позна лёг спаць? Ну, Вось я адразу так і падумала. Пэўна, вы забыліся, каб хутка ўстаць з ложка, неабходна своечасова класціся спаць. Дык гэта ўсё з-за Касі. Як прычапілася, давай пагуляем. Вось і не выспаліся. а можа, што зрабіць, каб сон прайшоў і добры настрой з'явіўся? А ўмывацца вы спрабавалі? Спрабавалі, не падзейнічала. А зарадку рабілі? Рабілі, не дапамагалі. Можа, тады я вам гарбаты малінавай завару? Ды пілі ўжо. І што? Усё роўно сон ніяк адступаць не хоча, правда, Лесик? Правда, Кася. А я наши подушки. І што мне з вамі рабіць? Калі падумаеш, зразумееш. Ага. А ці не на мультфільм вы мне часам намякаеце? Ну, нарэшце, здагадалася. Мультфильм – это ж лепший сродак прачынання. Вось хітруны, будзе вам мультфільм. І не просты, а песенна-малінавы. Калинка, малинка, калинка моя, в саде ягодка, малинка, малинка моя. Ну, і як настрой? Расцудоўны. І спаць болей не хочацца? Не-а, один з лепшых сродкаў прачынання – вясёлая песня. А калі яшчэ і з мультиком разом, сон праходзіць на ўсе 100. Дарослыя, запомніце, калі ваше дзіця не хоча ўставаць з ложка, проста ўключыце яму вясёлую песню. Прачнецца абавязкова. Гэта праверана. А як думаеце, хто самы вялікі соня на зямлі? Можа, бегемот? А я яшчэ нешта такое пра льва чула. Правильно, і бегемот, і цар звяроў лев уваходзяць у топ-7 жывёл соняў. А хто астатнія 5? Глядзіце. Угу. Так, вось, гэта каала, які на маленькага мядзведзіка падобны. Ён спіць амаль 22 гадзіны ў суткі. Сапраўды рэкардсмен па сну. Да каалы набліжаецца і лянівец. Яго сон доўжыцца ля 20 гадзін. Лянівца, пэўна, так і празвалі, бо заўважылі, што болей за ўсё ён спаць любіць. О, а гэта што за соня з паласатымі лапамі? Кася, няўжо ты лямура не пазнала? І што такога? Не пазнала? Я ўсіх паласатых соняў не павінна пазнаваць. А між тым, сны лямур глядзіць ля 16 гадзін у суткі. А мой коцік спіць яшчэ болей. Так, каты таксама ўваходзяць у топ-7 аматараў сну. І спіць мурлыка ля 18 гадзін у суткі. Каты соні за соні. Я гэта ведаю. А гэта панда? Яна што, таксама аматар сну? Менавіта так, Кася. Мілыя панды спяць у суткі ля 10 гадзін. Не, я, вядома, спаць люблю, але ж не столькі. Так можна ўсё самае цікавае праспаць. І падарожжы, і мультики. Дарэчы, прапаную паглядзець яшчэ адзін цікавы мультфільм зараз жа. Давайте. А зараз давайте падвядзем вынікі віктарыны па мультфільму «Тараканішча». Нагадайце пытанні і заданні, на які гледачы былі павінны даць адказ. Пытанняў было 2. Трэба было назваць аўтара, які напісаў гэтую казку для дзяцей. Ды гэта ўсе ведаюць. Усе ды не ўсе. Не ўсе нашы гледачы напісалі нам, што аўтарам казкі «Тараканішча» з'яўляецца Карней Чукоўскі. Я упэўнена, што дзеткі ведаюць. Просто адразу пачалі маляваць адказ на другое наше пытанне і забыліся пра першае. А што трэба было намаляваць? Не што, а каго? Герой, які ехаў на веласіпедзе ў мульціку «Тараканішча» задам наперад. Гэта быў кот, так? Вядома, ён.
ехали медведи на велосипеде, а за ними кот задом наперед. А зараз увага! Ми називаємо ім'яни тих глядачів Доброранка, хто оказався уважливим і відказав на 2 наших питання. И это Анечка Миронова з Мінська. Яна і автора казки написала, і кота симпатичного намалювала. Молодчина, Анюта. Так само на 2 питання відказала і наша постоянна глядачка Софійка Дубовик. Я котик, узнявши лапу угору на велосипеді їде. Я так само так можу, Софійка. Я ще, дівчинка, намалювала інших вусатих з мультиків. Кота Леопольда і кота Матроскіна. І вас, Кася і Лісик. Во, глядите. О, ух ты! Ты мне, Лесичек, на малюнку Софійки кветки пригожие дорож. Так що я чекаю їх від тебе сьогодні і на самої справі. Ой, Дякую, Софійка. добре, добре. Справилися з нашим заданням і сестрички Маша і Наташа Зіковенко з Калінковичем. Яни одразу назвали ім'я автора казки Корнея Чуковського. І котики ваші, дівчинки, такими милими отрималися. Ви так само молодці. А мені ще вельми сподобався малюнок, який дослала нам Олександра Шлійко з Барановича. Дякую тобі, Саша. Де всі сьогоднішні мастаки молодці. І для усіх вас, сябри, музичний подарунок. О, я б так само зараз компотика попив. А ти, Кася? А Касі нема. Ел! Ти куди побігла? І чому нас не попередила? Певно, знов нечто придумала. Яна ж нас любить сюрпризи. Ну що я казала? Привітання і симпатичний привід. Не страшно? Ні кропельки. Ми це вже бачили у твоїм виконанні. Ти б що-небудь інше придумала. Ой, я хотела, але не придумывается. Ось чому так? Смяшить могу, а пужать не отримується. Гэта ж цудовно. Нічого цудовного, Настя. Діти люблять різні страшилки слухати, а мої страшилки у гуморески перетворяються. За ж усі сміяться починають. Просто ти у нас героїня комедійного жанру. А гэта, павер, значно лепш. Думаєте? Упевнены. Бо ці глядачі то ж тобі кажуть. О, чуєш? Бачу, І дякую. на що нам раніцю Доброранка усіх пужать? Ну, для разностайности. Для разностайності, Катя, ми можемо і мультик з такою назвою показати. А гэта якой? Страшно, аж жуть. Гляді. Глядь. Ні, сміятися значно лепей, чим бояться. Это так. І на такой веселой ноті ми розвітуємося з вами, сябри. Нехай день сьогодні буде сонячним. А я ще веселим. Добрих вам одзнак у школі і нових відкриттів. А ми, як завсюди, зустрінемося зранку. У нашим Доброранку! Каб знов вас побажать. Кася. Да жартую. Каб знов вас повеселить.